Найбуйнейшая тэхнагенная катастрофа 20-го стагоддзя. 38 гадоў таму адбылася аварыя на Чарнобыльскай АЭС, наступства якой на сабе адчула перадусім Беларусь. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Вітаю гаспадарства і запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Анкалагічныя хваробы, скарачэнне забруджанай зоны і аптымістычныя справаздачы чыноўнікаў. 38-я гадавіна катастрофы ў Чарнобылі. Вельми великое злочинство коммунистичной партии Советского Союза. Это тая хусня, якую яны казали про Чернобыль. Ось менавіта гэтай хуснёй нашмат людей забілі. Беларусь гатовая дасылаць войскі на дапамогу саюзнікам. Ці стане новая ваенная дактрына падставай для адпраўкі беларусаў на вайну ва ўкраіну? Путін зможа самаабвешчанага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь праз той ці іншы спосаб прымусіць далучыць армію Рэспублікі Беларусь да рэалізацыі тых ці іншых баявых місіяў на тэрыторыі ўкраіны. Юрыдычныя асобы замест індывідуальных прадпрымальнікаў. Змены ў закон апублікавалі. Як зменіцца бізнес у нашай краіне? Лукашэнкаўская дзяржава заўсёды глядзела, вы ведаеце, ён не глядзіць, каб людзі зараблялі і добра жылі. Ён глядзіць, дзе з іх яшчэ ўзяць грошы. Штогод 26 красавіка ў гадавіну чарнобыльскай трагедыі у Менску праходзіла традыцыйная масавая акцыя «Чарнобыльскі шлях». З вядомых прычынаў цяпер такія акцыі беларусы праводзяць выключна за мяжою. У гэтыя хвіліны чарнобыльскія шляхі праходзяць у польскіх Вроцлаве, Беластоку ды Варшаве. На акцыі ў польскай сталіцы цяпер наш карэспандэнт Вітаўт Сіўчык. Вітаўце, прывітанне і перадаю табе слова. Вітаю, Анастасія, вітаю, шаноўнае гаспадарства. Сапраўды, у гэтыя хвіліны цэнтрам Варшавы крочыць чарнобыльскі шлях. Беларусы выйшлі на акцыю за мяжой для таго, каб, па-першае, ушанаваць памяць ахвяраў чарнобыльскай катастрофы, па-другое, патрабаваць вывядзення расійскай ядравай зброі з тэрыторыі Беларусі. Ну і па-трэцяе, вядома ж, паколькі за мяжою, то нагадаць свету, у прыватнасці тут, палякам, Польшчы, што адбываецца ў нашай краіне, што ў Беларусі катуюць палітвязняў, што ў Беларусі нельга выражаць сваё меркаванне, што нашу зямлю зрабілі такім палігонам для расійскай арміі, а цяпер нават для расійскай ядравай зброі. Менавіта ў сувязі з ракетамі, прывезенымі з Расіі, якімі так хваліўся Лукашенка, падаецца, найбольш людзей гэта менавіта абурала, і людзі проста асцерагаюцца таго, што наша зямля можа быць выкарыстаная расейцамі нават для нанясення нейкіх расійскіх ядравых удараў пры завастрэнні сітуацыі, і людзі пратэстуюць. Таксама гучалі лозунгі супраць астравецкай АЭС. Як мы ведаем, паводле экспертаў, яна была збудавана з вялікімі парушэннямі, з негалоснасцю. Многія аварыі проста скрываліся. І падавалася б, што ў Беларусі, якая так моцна пацярпела ад чарнобыльскай трагедыі, усе гэтыя лекцыі гісторыі мелі быць ужо вывучаныя. Аднак не. І Росатом збудаваў вось гэтую станцыю у такім працэсе, як ён яе будаваў. І зноў-такі атамная электрастанцыя знаходзіцца на мяжы з Літоўскай рэспублікай, і ведаючы агрэсіўныя планы Расіі, пра якія, здаецца, не скрываюць, беларусы непакояцца, як гэта ўсё можа быць выкарыстана пры вялікім канфлікце. Таксама людзі згадвалі сваіх родных родзічаў, якія ўдзельнічалі ў ліквідацыі чарнобыльскай аварыі. Памятаем, што менавіта на Беларусь найбольшая колькасць ападкаў выпала пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС, і камуністычныя ўлады ўвогуле доўгі час скрывалі ад беларусаў інфармацыю пра наступствы гэтай трагедыі. Больш таго, цяпер ужо дакладна вядома, што ў Маскве быў такі загад, каб рассеяць радыактыўныя хмары над Беларусю, каб яны не пайшлі на Маскву. Такім чынам, Масква проста не клапацілася пра здароўе беларусаў і пра тое, што будзе з нашай зямлёю. Гаспадарства, у гэтыя хвіліны, вось як вы бачылі за маімі плячыма, марш крочыў далей. Ён ідзе да помніка Марыі Складоўскай-Кюры, вядомай польскай навукоўцы, якая займалася радыактыўнымі матэрыяламі. І там, уласна, такі вось мітынг рэквіем у нейкім сэнсе таксама завершыцца. Анастасія?
Дзякую, Вітаўце, за гэтыя падрабязнасці. Нагадаю, гэта быў Вітаўт Сіўчык, наш карэспандэнт з Варшавы, дзе ладзіцца чарнобыльскі шлях. І працягнем тэму. Перад паўраспаду радыяцыйных стронцыю і цэзію, якія пераважна выпалі на тэрыторыю Беларусі, складае каля 30 гадоў. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС мінула 38. Але наколькі пераадоленыя наступствы аварыі, разбіралася Ірына Дарафейчук. Нягучная чарнобыльская акцыя прайшла ў Вільні. Святлана Ціхановская разам з паплечнікамі і дыпламатамі шэрагу краінаў усклалі кветкі да помніку маці Чарнобыля ў Віленскім парку Сапегаў. Это дань уважения прежде всего. И я тут уверена, большинство белорусов и украинцев являются жертвами Чернобыльской катастрофы. Многие испытывают последствия, понимая всю жизнь таблетки и помнят об этом. У Менску ж на конференциях, присвеченных 38-й годовине Чернобыльской катастрофы, чиновники выдают оптимистичные справоздачи. Возрождение уже произошло. Оно уже произошло, там живут люди полноценной жизнью, ничем жизнь не отличается от других регионов. Лічбы показывают, что насамрэч адрозніваецца. Падчас міжнароднага медычнага форуму «Ахова здароўя Беларусі 2024» апублікавалі статыстыку захворванняў са злаякаснымі ўтварэннямі. Сумны лідар сярод рэгіёнаў Беларусі найбольш пацярпелая ад Чарнобылю Гомельшчына. На 100 000 насельніцтва тут фіксуюць выпадкаў анкалогіі амаль на 30 больш, як у сярэднім па краіне, і на паўсотні больш, як на Берасцейшчыне, з найніжэйшым паказнікам. На сегодняшний день в зонах радиоактивного загрязнения расположено более 2000 населенных пунктов. Если быть более точным, в соответствии с постановлением правительства 2021 года номер 75, зарегистрировано 2022 населенных пунктов, в которых проживает порядка 930 тысяч населения. Из них 185 тысяч – это дети. Ільготы жыхарам радыеактыўнай зоны пачалі скарачаць з прыходам да ўлады Лукашэнкі. Ад безадсоткавых крэдытаў і датацыяў на перасяленне да бясплатных лекаў, праезду ў транспарце і зніжак на камунальныя паслугі. А ліквідатараў аварыі прыраўнялі да пацярпелых. В Беларуси, не знаю, там, мне, наверное, не последние, а предпоследние данные, там живет порядка 70 тысяч ликвидаторов, которых лишили практически всех льгот. Я думаю, что те, кто болел лучевой болезнью, скорее всего, уже там остались единицы, которые могут пользоваться вот этими всеми надбавками. Скарачаецца і Чарнобыльская зона. Спіс брудных тэрыторыяў пераглядаюць раз на 5 гадоў. Паводле чыноўнікаў, за пасляаварыйны перыяд тэрыторыю, забруджаную радыеактыўным цэзіем, зменшылі амаль удвая. Цяпер яна складае 25,5 тысяч квадратных кіламетраў, або 8-ю частку тэрыторыі краіны. Як яна можа становіцца менш забруджанай, калі гэта там перыяд распаду і паўраспаду шмат якіх элементаў, гэта проста тысячы гадоў. І, на жаль, вось гэтая тэндэнцыя, што землі, якія былі забруджаныя, пераводзяцца ў сельскагаспадарчае выкарыстанне. Гэта вельмі шкодная тэндэнцыя. Паводле афіцыйных звестак, прынамсі 600 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў працуюць сёння на забруджаных тэрыторыях. Але пасля аварыі частка радыенуклідаў зафіксавалася хімічнымі рэакцыямі на пэўнай глыбіні ў глебе, тлумачыць хімік Сергей Бесараб. Пры выкарыстанні забруджаных земляў у сельскай гаспадарцы ці будаўніцтве радыенукліды ўздымаюцца ў паветра. Шмат такія кліматолагі і метэаролагі кажуць, што на Беларусі вельмі з-за змены клімату вельмі пашырылася колькасць пылавых бур і іх магутнасць, і асабліва на поўдні. Зараз гэта ўсё будзе ўздымацца ў паветра і несці менавіта ў лёгкія людзей нашых. Гэта асноўная, мой погляд, небяспека, якая зараз існуе. З наступствамі Чарнобыльскай аварыі беларусам жыць і змагацца яшчэ шмат гадоў. Але лукашэнкаўскія ўлады пабудавалі яшчэ і беларускую атамную станцыю, да праекту і дзейнасці якой застаецца шмат пытанняў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Замест эвакуацыі першамайскія дэманстрацыі. Гэтак на аварыю на Чарнобыльскай АЭС адрэагавалі савецкія ўлады. Як развіваліся падзеі адразу пасля 26 красавіка 1986 года. Андрэй Сульжыц. Оперативную машину на выезд. Что там случилось? Танечка, иди сюда быстрее, нас атомная горит. Ой, мать. Ноч на 26 красавіка 1986 года. Чацвёрты энергаблок Чарнобыльскай АЭС. Магутны выбух. Аварыя стала найвялікшай тэхнагеннай катастрофай у гісторыі чалавецтва. Здарылася гэта зусім побач з Беларуссю, тады яшчэ БССР. Акурат у той бок, на паўночны захад, вецер панёс радыеактыўнае воблака. На гэтую тэрыторыю выпала 70% усяго забруджвання. Чернобыль
это не толькі страшная тэхналагічная катастрофа, это праўда. Але ж ёсць вельмі вялікае злачынства камуністычнай партыі Савецкага Саюза. Это тая хлусня, якую яны казалі пра Чарнобыль. Вось, менавіта гэтай хлуснёй нашмат людзей забілі. Ратаваць насельніцтва не спяшаліся. Савецкія ўлады ў першыя дні замоўчвалі правду аб маштабах катастрофы. На поўную моц працавала прапаганда. Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли 1000 людей. Как уже сообщалось, фактически погибли 2 человека. Госпитализировано всего 197. Из них 49 покинули госпиталь после обследования. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально. Замест эвакуацыі насельніцтва рыхтавалі да першамайскіх дэманстрацыяў. Так нельга было рабіць, вось, але ж все роўна яны хлусілі. Ну, найбольш, я думаю, вы ведаеце все гэтыя і футбольныя матчы паміж Хойнікамі і Брагінам, так, і іншыя, і суботнік, любімая забава камуністаў. Адсяленне людзей з небяспечных тэрыторыяў пачалося пазней, калі ўтойваць маштабы катастрофы зрабілася немагчыма. На той самай станцыі з першых гадзінаў пасля выбуху трывала ліквідацыя наступстваў. Колькасць ахвяраў сярод ліквідатараў магла быць меншай, калі б не памылковыя рашэнні адказных асобаў. Решили закидывать его свинцом, свинцовыми чушками, потому что свинец там подплавится снизу, будет свинцовая пробка. Мы знаем, что это не сработало, свинец испарялся, не долетая до активной зоны реактора. Из-за этого было химическое загрязнение. Свинец – тяжелый металл, ядовитый металл. Из-за этого мы получили не только жертвы среди вертолетчиков, но и дополнительный удар по здоровью тех людей, кто был в зоне. Сярод слушных рашэнняў стварэнне саркафагу над разбураным рэактарам. Яго пабудову скончылі да зімы 86-го года. То, что первый саркофаг построили прямо тогда, к концу, да, к зиме 86-го года, это очень хорошо, потому что если бы развернутый реактор ушел под снег, если бы он продолжал заливаться дождями, наверное, вымывание оставшихся там радионуклидов было бы серьезно. У першыя гады незалежнасці апазіцыя БНФ у Верховным Савеце намагалася даць прававую ацэнку дзейнасці тагачаснага кіраўніцтва БССР. Стварылі адмысловую камісію, але камуністычная большасць у парламенце спыніла яе працу. Гэтае рашэнне вітаў і дэпутат Лукашенка, які выступаў супраць, цытата, судзілішча над людзьмі. Андрей Сульжыц, Белсат. І да іншых тэмаў. Новую ваенную дактрыну апублікавалі. Паводле дакумента цяпер беларускае войска можа прымаць удзел у ваенных канфліктах за межамі краіны. Пакуль жа ў Менску кажуць пра знешніх ворагаў і небяспеку, у Кіеве эвакуююць 2 вялікія бальніцы. І Беларусь да гэтага мае непасрэднае дачыненне. Кацярына Гардзеева. Беларускіх вайскоўцаў тэарэтычна могуць адправіць ваяваць ва Ўкраіну. Пра гэта стала вядома з новай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі. Адпаведныя дакументы прынялі падчас усебеларускага народнага сходу. Глобальное противостояние между Западом и Востоком перешло в горячую фазу. Непосредственно возле наших границ развязан военный конфликт, который может стать решающим для дальнейшего мироустройства. Паводле пастановаў, цяпер айчынная армія можа браць удзел ва ўзброеных канфліктах за межамі краіны, а таксама надаваць дапамогу сяброўскім дзяржавам. Пэўныя трансфармацыі могуць адбывацца, і Пуцін зможа самаабвешчанага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь праз той ці іншы спосаб прымусіць далучыць армію Рэспублікі Беларусь да рэалізацыі тых ці іншых баявых місіяў на тэрыторыі Украіны. Але ж ёсць абсалютна дакладнае разуменне таго, што украінская армія і яе кампаненты цяпер нагатове. Таксама дакумент тлумачыць выпадкі, пры якіх Беларусь можа распачаць вайну. Пасля вычарпання дыпламатычных рэсурсаў вайскоўцы, акрамя іншага, мусяць рэагаваць на размяшчэнне на тэрыторыях несяброўскіх краінаў стратэгічных сродкаў параджэння вялікай далёкасці. Да такіх адносяцца ракеты тыпу «Атакамс», якія, як мяркуецца, Злучаныя Штаты Амерыкі таемна даставілі ўкраіне. Што датычыць кампанентаў «Атакамс», то гэтая зброя трапляе пад міждзяржаўныя дамовы між урадам Украіны і ўрадамі нашых заходніх партнёраў і будзе выкарыстоўвацца выключна па акупаваных тэрыторыях Украіны. Нават на еўрапейскую частку Расіі паводле тых дамоваў яны не паляцяць.
Небяспека ж ідзе з боку Беларусі. Пакуль інфармацыйная. У Вільні зняпраўдзілі ўчорашнія словы Івана Церцеля пра літоўскія ўдарныя дроны, якія ляцелі ў Беларусь. І патрабуюць афіцыйнага зняпраўджання. У Кіеве эвакуююць 2 шпіталі. Прычына – іншы фрагмент выступу кіраўніка КДБ падчас усё таго ж усебеларускага народнага сходу. Среди террористов и их пособников есть и убитые, и раненые. Без сомнения, всех их постигнет заслуженная кара, даже несмотря на то, что своим логовом они избрали киевские больницы по адресу Богатырская, 30 и 32, где фактически спрятались за спинами больных детей. Што ж да прынятай ваеннай дактрыны, апроч тэрарыстаў, якія нібыта хаваюцца ў дзіцячых шпіталях, у спіс пагрозы нацыянальнай бяспецы трапілі разгортванне для беларускай мяжы воінскіх фарміраванняў ды, цытата, іншая дзейнасць, якую ўлады Беларусі палічаць рыхтаваннем да нападу. Асобным пунктам бяспекі вызначылі ўнутрэнне ўзброеныя канфлікты на тэрыторыі краін-саюзніц. Цяпер беларускіх вайскоўцаў могуць скіраваць злажваць іх. Лукашенко заявіў, што акрамя гэтых 2 адкрытых дакументаў, якія сёння мы нарэшце можам прачытаць, прыняты 3 закрыты дакумент. І вось у гэтым закрытым дакуменце, сакрэтным, описываются некие индикаторы, паводле якіх яны будуць вызначаць, рэжым Лукашенко будзе вызначаць, ёсць пагроза для Беларусі, то бок чытае для рэжыму Лукашенко ці не. Пры гэтым, паводле дакументаў, ужыванне вайсковай сілы з боку Беларусі будзе лічыцца крайнюю захадаю. Кацярына Гардзеева, Белсат. Парламент Швейцарыі прагаласаваў за вылучэнне ўкраіне 5,5 мільярдаў долараў. А тым часам зброя і боепрыпасы з ЗША на шляху да ўкраіны. Прадстаўнік Пентагону Патрык Райдер падчас брыфінгу заявіў, што краіна ўжо пачала пастаўкі ўзбраення ў межах новага пакету дапамогі. Але дакладныя тэрміны заканчэння гэтага працэсу ў Міністэрстве абароны ЗША назваць адмовіліся. Пакуль жа украінскія войскі намагаюцца захаваць тое ўзбраенне, што атрымалі ад саюзнікаў раней. ЗСУ адвялі з лініі фронту танкі «Абрамс», паведаміла агенцтва Associated Press са спасылкаю на амерыканскія вайсковыя крыніцы. Прычына – пагроза атак расійскіх беспілотнікаў. Эксперты патлумачылі журналістам, што ў зоне баявых дзеянняў цяпер няма тэрыторыі, якой можна праехаць незаўважна. У выніку ЗСУ страцілі 5 танкаў з 31, што ЗША перадалі летась. Цяпер украінскія і амерыканскія вайскоўцы распрацоўваюць падыходы, каб выкарыстоўваць бранятэхніку ў новых абставінах. Да выбараў у каардынацыйную раду застаецца месяц. Сёння ўдзельнікі спісаў для галасавання, якія напярэдадні зацвердзіла выбарчая камісія, пачалі ладзіць прэс-канферэнцыі. Гэта не толькі магчымасць распавесці пра кірункі працы, але і адказаць на пытанні патэнцыйных выбарнікаў. Адным з першых такую сустрэчу арганізавала каманда еўрапейскага выбару. Мы хочам, каб супольнымі намаганнямі мы зрабілі ўсё, каб абараніць незалежнасць Беларусі, вярнуць яе да дэмакратыі. І мы бачым, што еўрапейскі выбар – гэта адзіная рэальная перспектыва для нашай краіны у гэтай складанай сітуацыі. Так, сёння, можа, мы не вырашаем, ці стане Беларусь сёння ці заўтра чальцом еўразвязу, але мы дакладна можам паўплываць як на настроі у Беларусі, супрацьстаючы расійскай прапагандзе, рэжымнай прапагандзе таксама, так і актыўна, сфокусавана, паслядоўна працягнуць працу што да працы з еўрапейскім палітыкумам і адпаведнымі структурамі. Іншая каманда «Закон і правапарадак» на чале з Александром Азаровым заявіла аб падтрыманні пакту аб сумленных выбарах. Гэткі дакумент кааліцыя каманда «Латушкі» і «Рух за свабоду» прапанавала падпісаць усім удзельнікам выбараў у каардынацыйную раду. Пакт прадугледжвае сярод іншага павагу да канкурэнтаў і адмову ад негатыўнай агітацыі. Колькасць прадпрымальнікаў Беларусі можа значна скараціцца. На нацыянальным прававым інтэрнэт-партале афіцыйна апублікавалі змены ў законы аб пытаннях прадпрымальніцкай дзейнасці. Дакумент усталёўвае канчатковы тэрмін, калі ў краіне можа знікнуць нават сам панятак – індывідуальны прадпрымальнік. Падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле.
У Беларусі прадугледжваецца толькі две катэгорыі тых, хто займаецца прадпрымальніцкай дзейнасцю – юрыдычныя і фізічныя асобы. Да юрыдычных асобаў адносяцца малыя арганізацыі з колькасцю працоўных да 100 чалавек. Сярэднімі лічацца арганізацыі, якія маюць до 250 працаўнікоў, буйнымі звыш 250 чалавек. У катэгорыю фізічных асобаў уключаныя рамеснікі, уладальнікі аграэкасядзібаў, самазанятыя і пакуль яшчэ індывідуальныя прадпрымальнікі. Мы создали колоссальный офшор, где люди ничего не платят, а уже все индивидуальные предприниматели. От журналистов, к примеру, моря, до чиновников. Згодна з новым законам весці справу дазволяць толькі тым прадпрымальнікам, чый від дзейнасці ўвойдзе ў спіс Савету міністраў. Міністэрства эканомікі апублікуе праект пераліку відаў дзейнасці і вынесе яго на грамадскае меркаванне 15 траўня. Урад абяцае зацвердзіць спіс да 1 ліпеня. Некаторы час таму, прыкладна год-паўтара, было так і сказано з высокай трыбуны аб тым, што нам не павінна, нам не трэба гэтыя самыя індывідуальныя прадпрымальнікі, бо яны плацяць вельмі мала падаткаў. І трэба, каб яны перахадзілі ў іншыя юрыдычныя формы, каб гэтых падаткаў было больш. Новых індывідуальных прадпрымальнікаў з дзейнасцю па-за гэтым спісам перастануць рэгістраваць сёлета з 1 кастрычніка. А ўсе раней зарэгістраваныя ІП абавязаныя будуць да пачатку 2026 года стварыць юрыдычную асобу. Наўзамен улады абяцаюць спрошчаны парадак пераходу ў камерцыйныя арганізацыі. Гэтых скарочаных рэгістрацыяў могуць потым выйсці нейкія праблемы з аўтарскімі, з нейкімі ідэнтычнымі назвамі і гэтак далей. Можа потым нейкія канфлікты інтарэсаў выйсці паміж гэтымі юрыдычнымі асобамі. Таксама пашыраецца права на атрыманне дзяржаўнай фінансавай падтрымкі суб'ектам сярэдняга бізнесу. Раней гэты інструмент быў даступны толькі малому. Па стане на 1 красавіка ў краіне амаль 86 тысячаў прадпрымальнікаў працуюць у аптовым і рознічным гандлі, а таксама займаюцца аўта- і мотаремонтам. Гэта самая вялікая група. На другім месцы перавознікі, кур'еры і занятыя ў лагістыцы. Іх налічваецца 37,5 тысяч. У сектары прафесійнай, навуковай і тэхнічнай дзейнасці каля 26 тысячаў, у будаўніцтве амаль 20 тысячаў, у прамысловасці крыху больш за 14 тысячаў прадпрымальнікаў. Усяго Беларусі на пачатак красавіка налічвалася амаль 250 тысячаў ІП. У нас скоро будет индивидуальных предпринимателей 12 миллионов. У нас народа столько нет, а будет 12 миллионов индивидуальных предпринимателей. Лукашэнкаўская дзяржава заўсёды глядзела, вы ведаеце, глядзелі на то, каб нешта, як у тым анекдоце, як забраць астатнія $100 у людзей, на якія, дзе они іх беруць і як іх адабраць. Там ён не глядзіць, каб людзі зараблялі і добра жылі. Ён глядзіць, дзе з іх яшчэ ўзяць грошы. За апошнія 2 гады ў Беларусі сваю дзейнасць прыпынілі 20 тысячаў індывідуальных прадпрымальнікаў. Паводле прагнозаў Міністэрства эканомікі, пасля новаўвядзення іх можа паменіць яшчэ амаль на 50 тысячаў. Павел Алейнікаў, Валентин Василенко, Белсад. Злучаныя Штаты часткова знялі санкцыі з паставак медычнага абсталявання для Беларусі да Расіі. Пра гэта паведамляе Амерыканскае бюро прамысловасці і бяспекі. З-пад экспартных абмежаванняў вывелі вырабы пад кодам EAR-99. Да яго належыць шырокі пералік абсталявання, што выкарыстоўваюць для дыягностыкі і лячэння ў бальніцах, паліклініках і медычных цэнтрах. У прыватнасці вядзецца пра гематалагічныя аналізатары, кардыёстымулятары, стаматалагічныя інструменты ды імпланты, машыны для пералівання крыві, слыхавыя апараты, сардэчныя клапаны, апараты ультрагукавой дыягностыкі і штучнай вентыляцыі лёгкіх. Санкцыі не будуць распаўсюджвацца на гэтыя вырабы толькі ў тым выпадку, калі абсталяванне выкарыстоўваюць для медычных мэтаў, а не прамысловай і вайсковай сфераў. Пасадзіць дрэва цяпер можна онлайн праз адмысловую аплікацыю ў смартфоне. Яе распрацаваў былы беларускі палітвязень і стваральнік стартапу MakeML Алексей Караткоў. Беларус уклаў у праграму для выратавання планеты $100 000. Мэта праекту дапамагчы людзям зрабіць унёсак у барацьбу з глобальнай экалагічнай праблемай змяненнем клімату.
Спачатку карыстальнік аплікацыі мусіць адказаць на пытанні пра свой лад жыцця. Як часта карыстаецца аўтам ды падарожнічае самалётам, ці ашчаджае электраэнергію. Пасля адмысловы калькулятар разлічвае, якую колькасць парніковых газаў асоба стварае і як надоўга пасля пасадкі аднаго дрэва гэтыя газы нейтралізуюцца. Пры рэгістрацыі карыстальнік атрымае бясплатнае віртуальнае зярнятка. Яго трэба паліць, прайшоўшы 2 квізы. І пасля каманда PineOx высадзіць рэальнае дрэва у Беларусі або ў іншай краіне. Аплікацыя ў тэставым рэжыме пакуль даступная уладальнікам айфонаў. Версію для андроіду абяцаюць цягам 2 месяцаў.